Тое, што яго было актыўнае сексуальнае жыццё, яму падабаліся жанчыны, окей, Ні пра што не пытанняў кажа. няма. Вітанкі, я Кірыл. А я Наста. І гэта культурна-забаўляльны падкаст «Умоўныя», на працягу якога мы традыцыйна распавядаем вам пра жыццё і творчасць беларускіх літаратараў і літаратарак, ды ўзнімаем розныя сацыяльныя пытанні, аб якіх прачыталі. І сёння мы пагаворым пра поп-ікону беларускай літаратуры, чалавека, які рабіў нечаканае, вы ўжо па гэтай фразе маглі здагадацца, хто гэта, і стварыў першы беларускамоўны містычны дэтэктыў. А яшчэ заплукаў у лесе Зоські Верас. А таксама пагаворым не толькі пра жыццё, але і пра смерць. Што застаецца тут і што будзе далей там. Ну і перад пачаткам хацім нагадаць, што мы маем соцсеткі. Інстаграм, Ютуб, Тік-Ток. Усё лёгка шукаецца па слову «умоўнае». Подписывайтесь, ставьте падабайкі, пакідайце каментары. Дзяліцеся нашымі выпускамі са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа нам прасоўваць беларускую культуру ў масы. І рабіць годных літаратараў больш вядомымі. Сацыяльная тэма. Вось, што ты лічыш адносна таго, што цябе менавіта чакае? Пасля смерці? Угу. Гэта зараз пачнуцца размовы пра рэлігію? Альбо ва што я веру, што будзе Во пасля што смерці? Во што ты Во што я верыш? веру, што, канешне, мая душа ўсё роўна будзе існаваць. Простое, я не ведаю гэты правіла гульні, колькі мая душа будзе яшчэ пакутаваць у гэтым чысцілішчы пасля майго фізічнага сканчэння жыцця, у сэнсе пакутаваць ад таго, што я рабіла на зямлі, у сэнсе колькі я зарабіла сабе адмоўных балаў. Вось, але я веру ў гэта перараджэнне. В бальную сістэму? То есть, што ёсць Ну штосьці? так, у сэнсе, што ты зрабіў штосьці дрэннае, вось там пакутуеш яшчэ ў чысцілішчы альбо ў пекле, там, не ведаю, 10 гадоў, 20 гадоў, і толькі потым твая душа будзе нібыта высвабажана і вернецца на зямлю і гэтак далей. Ну, то бок, той, які б ты чалавекам быў на зямлі, праз столькі гадоў ты вернешся да зямлі. Вось, я не ведаю проста гэту бальную сістэму, як гэта працуе, але я ведаю, што рэальна тое, што мы робім на зямлі, Уплывае на тое, што будзе пасля нашага фізічнага сканчэння жыцця, і тое, праз колькі гадоў мы вернемся назад фізічна ўжо на зямлю. То есть ты верыш яшчэ і ў рэінкарнацыю? Так, я веру ў рэінкарнацыю. У мяне будзе асабістая парада для цябе, тебе спадабаецца. Накшталт нашай рубрыцы з парадамі. Яшчэ мою галаву вось прям зараз прыйшла думка, тое, як мы сябе паводзім вось зараз на зямлі, тое, што мы робім, што мы ладзім тую спадчыну, якую мы пасля сябе пакідаем, вось у гэтых жа умовах мы будзем жыць потым пасля рэінкарнацыі. Ну, то бок, колькі ты зараз добрага для будучыні свайго пакалення ты зробіш, у тых жа умовах ты будзеш жыць потым. Што нібыта твая рэінкарнацыя будзе ў тых жа абставінах, якія ты ствараеш ось зараз. Існуе два шляхі для людзей, якія вераць у жыццё пасля смерці. Гэта першая рэінкарнацыя, другое пераход да нябеснага царства і жыццё ў ім. Трэці варыянт — гэта тое, што там няма нічога, і гэта, верагодна, то, ва што я верую. Мне падаецца, што нібыта людзі заўсёды спрабуюць знайсці некую сувязь паміж чымсьці, нават калі ў гэтым няма ніякага сэнсу. У нас ёсць вось гэтая суперздольнасць, якую мы выкарыстоўваем на 100%. Даставай бутэльку, будзем размаўляць. Вось, і таму, як я... Ты не інтуіт? Ты вот не жывеш сваё жыццё не па інтуіцыі, а рацыянальна? Нет, я магу верыць во што заўгодна, але штосьці, што датычыцца жыцця пасля смерці, я верую в том, што я памру і ўсё. Не будзе ў мяне ніякай душы, правідаў няма, ўсё накшталт такога. Вось, і... Наста паказвае мне факт. Дзякуй за тое, што паважаеш маё меркаванне. Так я ж маўчу, гэта ты сам вось пабачыў знак у маім трэцім пальцы, які знаходзіцца пасярэдзіне. Я ж не вінаватая, што іх 5 на далоні. Гэта ўсё супадзенне. Вось. І пасля гэтага супадзення больш нічога няма.
Гэта мае меркаванні. Калі мы павяртаемся да таго, што ёсць з прапаноў, ёсць рэлігійная сістэма аб тым, што цябе могуць судзіць розныя багі, ёсць розныя вось гэтыя прысуды адносна таго, за што цябе будуць катаваць, альбо наадварот заахвочваць. Для кагосьці гэта возера Цнатлівец. Дзякуй. Як цнянка, цнатлівец. Ты цябе лепей ведаць. Не. Хтосьці верыць у тое, што ён пераходзіць у рэінкарнацыю адразу пасля смерці, і гэта можа быць любая істота. Хтосьці верыць, што ён пераходзіць толькі у чалавека, хтосьці верыць, што ён можа перайсці у толькі сваю мясцовасць. То есть тое такое, што радавое. У Беларусі нарадзіўся, сюды ж вернешся? Радавое. У сваёй сям'і ты рэінкарнуешся? Ну, нібыта таго. Ёсць таксама меркаванне аб тым, што можна перайсці праз нейкі час, вось якраз праз прысуд і праз альбо абіранне, альбо калі ў цябе няма выбару, і ты гэта робіцца нібыта аўтаматычна. Ёсць яшчэ вось такая вялікая прыгожая легенда аб тым, што вось тое, што ў нас ёсць паміж носам і вуснамі, што анёлы робяць для таго, каб мы ўсё забылі. То есть нібыта нас таркаюць для таго, каб мы забыліся, што было ў прошлым жыцці. І што людзі без вось гэтай асабістасці, яны могуць памятаць, што было ў прошлых жыццях. Што яны піхаюць пальцам нават у гэтае месца? Да, што яны вось так вот тебе робяць, і ты забываешься, што типа супакойся, і ты цябе адсылаюць на зямлю. Гэта ёсць. Ну, калі вы яшчэ дакладна не зразумелі, вось крыху ніжэй за нос, над губой вось гэтая ямка, што вось яны прыкладаюць вось так палец. Вось гэты жэст адносна таго, як робяць, калі цябе затыкаюць вось такім вось прыгожым жэстам, вось гэта нібыта яно, у нас там палец Нічого не говори. І гэты чалавек кажа, што ён не верыць у рэінкарнацыю. Ён робіць натальныя мапы, раскладае карткі Таро, ведае гэты міф или не. Я не верую у рэінкарнацыю. Гэта не існуе. У сэнсе, існавала да цябе, значыцца, існуе і пасля. Ну, натальныя карткі Таро не кажуць аб тым, што ёсць штосьці пасля смерці. То есть гэта ўжо кармічная прапрацоўка, і вось у яе... Таму што будучыня не існуе. Твоя будучыня у наступнай секундзе. Ты можаш зрабіць так? Верагодна, ў наступных людзях, але не... То есть мяне яшчэ астанавлівае тое, што нас на зямлі становіцца больш і больш. То есть альбо ты павінен верыць у тое, што ў космосе таксама ёсць некая цыклічная сістэма адносна таго, што гэтая колькасць душ, яна аднолькавая і яна рэінкарніруецца, таму што на зямле яно не стасуецца. Але ідэя аб тым, што мы ствараем спадчыну, на якой мы можам рэінкарнавацца, і калі вы не хочаце рабіць штосьці для іншых, то хаця б зрабіць штосьці для сябе, мне падабаецца. І сваіх нашчадкаў. Пра каго мы сёння размаўляем? Па адной фразе «рабі нечаканае» можна ўжо было здагадацца, хто гэта будзе. Владимир! Та-та-та-та-та-та! Караткевич! Та-та-та-та-та-та! Так, гэта Владимир Семенович Караткевич, гэта наш беларускі класік, пісьменнік, публіцыст, паэт, драматург, сцэнарыст. Ён драматург? Так, ён же пісаў п'есы. Ён же пісаў п'есы, так, для пастановак, якія ладзіліся паводле яго твораў. Владимир Семенович Караткевич нарадзіўся 26 лістапада 1930 года ў Воршы. Ён стрэлец. Так. У Воршы, Віцебскай вобласці, у сям'і інтэлігентаў і стаў для сваіх бацькоў трэцім дзіцяцем. Самым маленькім. То есть яму аддавалі больш усяго любві. Ну, таксама, верагодна, яго ўжо не адпраўлялі з секцыі па бальным танцам, у музычную школу. Ты мееш супраць секцыі па бальным танцам? Так. Тое, што яны выдаткоўваюць гадавыя запасы лака для валос? Геля. Не столькі лака, колькі геля. І ўсе стразы, сваровскія. Вось так, на іх адзенне выходзяць все бліскучае, што ёсць у гэтым жыцці. Мне здаецца, што Сваровскі жыве толькі за конт бальнікаў. Недовольных, так?
Акрамя Владзіміра у сям'і былі яшчэ яго старэйшы брат Валерый 1900 Одинокий бродяга любви Казанова. А Казанова атрымаўся Караткевіч. Бачыш, як не прадказана? не таго Не таго назвалі. І старэйшая сестра Наталья, пазней у шлюбе она была Кучковскай, яна 1922 года нараджэння. Бацька Караткевіча Сямён Тимофеевич паходзіў са старадаўняга шляхецкага роду, які меў герб Корвін. Род пачынаўся... Корвін, гэта проста назва гербу? Так, назва гербу, так. У іх яшчэ ёсць і назвы? Прикинь. Я просто думаю, что там, ну вось мы намалявалі льва, мы намалявалі геральдыку, мы напісалі вязю, штосьці у нас герб. Род пачынаўся ў першым пакаленні з Данілы Караткевіча, які ў 1546 стаў уладальнікам земляў у Раманаўшчыне і Лятаўшчыне рэчыцкага павету. І ў другой палове 19 стагоддзя род збеднеў. Па некаторых сведках Сямён Тимофеевич усё жыццё, дарэчы, саромеўся свайго сялянскага стану, таму што раней ён паходзіў са шляхецкага роду, а потым ён яго страціў і стаў звычайным селянінам. Але ўсё роўна сям'ю Караткевічаў лічылі інтэлігентамі, таму што яны былі добра адукаваныя, выхаваныя, такія інтэлігентныя людзі, кнігі чыталі, ўсё такое, у іх была вялікая бібліятэка. Маці Владзіміра Караткевіча Надзея Васильевна, яна паходзіла з роду Грынкевічаў. Паводле сямейнай легенды, адзін са сваякоў па мачынай лініі, Тамаш Грынкевіч, браў удзел у паўстанні 1863-64 гадоў, а яго самога расстралялі ў Рагачове. Гэтую гісторыю Караткевіч апісаў у эпілогу аповесці «Прэдгісторыя». Напісана яна была на рускай мове і не друкавалася. І ў пралёгу раману Леаніды «Не вернуцца да зямлі». Маці Владзіміра выдатна ведала сусветную літаратуру, але на яго літаратурную творчасць паўплываў дзед па мачынай лініі Васіль Юлянович Грынкевіч. Чалавек з бязмежнай энергіяй і велізарнай фізічнай і духоўнай сілай, які, як пісаў Владзімір у аўтабіяграфіі «Дарога, якую прайшоў», даслужыўся да павятовага казначэя і прытым быў атэіст і спачуваў марксістам. Васіль Юлянович стаў, дарэчы, прататыпам Данілы Загорскага вежы у рамане «Каласы пад сярпом тваім». Я якраз іх зараз чытаю, і я вось ведаю гэты факт, што ён там прататып, і я прям учытваюся ў кожнае слово, думаю, вось як ён дзеда апісваў, як ён яго бачыў. Ну, канешне, ад дзеда ён вось шмат чаго пераняў, шмат чаго запомніў і потым пісаў гэты легенды, казкі. Сам Владзімір вывучыўся чытаць у 3,5 гады, крыху пазней пісаць, а ўжо ў 6 пачаў пісаць свае першыя вершы. У доме Караткевічаў была вялікая сямейная бібліятэка, на жаль, кнігі згарэлі разам з хаты ў айчынную вайну. Якія з бібліятэкі засталіся? Колькі? У Ажэшкі ўсё згарэла. У Ажэшкі ўсё згарэла, у Зоскі Веры штосьці там згарэла. Што ж, хто там? Напрыканцы жыцця яе хатка згарэла, а там таксама ж шмат кніг захоўвалася. І ўсё, дзе хоць адна бібліятэка ў гэтай, мы знайшлі ўсё тое, што аб'ядноўваюць людзей знакамітых. Калі каля вас гарыць бібліятэка, ведайце, верагодна, у вас ёсць шанец на поспех. Толькі не падпальвайце нічаго. Спецыяльна. Гэта не добрая ідэя. Ёсць жа такі факт яшчэ, што яшчэ ў даваенныя гады ён адаслаў ліст Чукоўскаму, на якое ён атрымаў адказ. Толькі які адказ мне, на жаль, не атрымалася знайсці. Калі вы ведаеце... Не пішы сюда больше, хлопчык, калі ласка. Караткевіч пайшоў у школу ў 1938 годзе, але скончыў толькі 3 клясы школы, бо пачалася вайна. Вайна застала Владзіміра ў Маскве, куды ён прыехаў да сестры Наталі, якая там на той момант вучылася. Яны былі вымушаны эвакуавацца спачатку на Рязаншчыну, потым у ваколіцы Кунгура на Урале. І некалькі разоў, дарэчы, Владзімір уцякаў з інтэрната на фронт. Але яго вярталі назад, таму што ўзрост яшчэ не ты. І вось Владзімір са сваёй сястрой Наталі, яны доўгі час не ведалі, дзе знаходзяцца іх бацькі, і праз матчыну сястру Евгенію Васильевну, якая жыла з мужам на далёкім усходзе, яны даведаліся, што бацькі эвакуаваліся ў Аренбург. Гэта тады быў горад Чкалаў. Наталя змагла прывезці Владзіміра да бацькоў толькі ў жніўні 43-го года. Там жа у Аренбурзе ён скончыў 6 клас.
А ў кастрычніку 41-га на фронце загінуў старэйшы брат Валерый. Улетку 1944-га пасля вызвалення савецкімі войскамі Кіева Уладзімір Караткевіч разам з маці пераехаў туды на некаторы час да Евгеніі Васильевны. У восені 44-га Караткевіча вярнуліся ў Воршу. Спачатку яны наймалі кватэру ў царкоўнага старасты, а потым купілі сруб у вёсцы і перавезлі яго ў горад. У канцы лета 46-га сям'я заселілася ў гэтую хату. Першыя паваенныя гады былі, канешне ж, халоднымі і галоднымі, і яшчэ ў сваёй аўтабіяграфіі ён пісаў, што часам хацелася памерці, абы толькі цябе пахавалі ў печцы. У Воршу Уладзімір давучыўся і атрымаў сярэднюю адукацыю. І яшчэ ў 8 класе ён амаль поўнасцю напісаў першы варыянт сваёй п'есы «Млын на сініх вірах», а таксама за школьныя гады нейкую колькасць вершаў і прыгодніцкую аповесць «Загадка Неферціці». Караткевіч быў вельмі ўдзячны сваёй настаўніцы рускай мовы і літаратуры, якой ён паказаў свае вершы і якая ў падтрымку ў хлопчыка арганізавала драматычны гурток у школе. Школьны сябар Караткевіча Леонід Крыгман успамінаў, што ў свае 14 гадоў Караткевіч меў энцыклапедычныя веды па літаратуры і гісторыі. І настаўніца матэматыкі паставіла яму 2 па сваім прадмеце, пакінула на другі год у 8 класе. То есть ён зусім не тэхнар. Вось зусім, ад слова зусім. Далей вышэйшая адукацыя, якую Караткевіч атрымаў у Кіеўскім дзяржаўным універсітэце імя Тараса Шаўчэнкі. Ён атрымліваў на рускім аддзяленні філалагічнага факультэта, вучыўся з 49 па 54 гады. Там жа ён скончыў і аспірантуру. І свае студэнцкія гады пісьменнік успамінаў са змешаным пачуццём глыбокай пяшчоты і сорму. Пяшчоты таму, што была навука, старыя рукапісы, кнігі, музеі, музыка, дзяўчаты, сябры, свае і чужыя вершы. А сорму таму, што нярэдка даводзілася тады сустракацца са звычайнай вульгарызацыяй навукі. І пазней ён згадвае тыя гады ў аповесці «У снягах драмае весна». Напіша пра іх увогуле пра сваю повязь з украінскай зямлёю у эсэ «Абранае», а таксама у эсэ пра Шаўчэнку «І будуць людзі на зямлі», пра Лесю Украінку «Саксіфрага», у нарысе пра Кіеў «Мойся гарадок» і ў іншых сваіх творах. Саксіфрага? Гэта не звязана з сексам. Who is на саксіфрага? Не. Хуіс. Б'янка не мае дачынення да Лесі Украінкі ў гэты момант. Так. Караткевіч увогуле моцна любіў Украіну, яе народ, і ён казаў: «Я нарадзіўся на Дняпры, і ён у Кіеў цячэ з майго сэрца». І яшчэ за адну рэч Караткевіч быў дужа ўдзячны тым гадам. Здалёку ён асабліва палюбіў Беларусь і яе людзей. Ну, в прынцыпе, як людзі ў эміграцыі. Студэнцкія гады былі для Караткевіча часам пошукаў і станаўлення як творцы. Скончыўшы першы курс улетку 50-го года, Уладзімір напісаў першы варыянт аповесці «Дзікае паляванне караля Стаха». У канцы чэрвеня 52-го года Уладзімір Караткевіч разам са сваім сябрам варшанцам Валентинам Краўцом наведвае радзіму Янкі Купалы-Вязанка і пасля паездкі дасылае аднайменны нарыс і суправаджальны ліст жонцы паэта Уладзіславе Францаўне. У той жа час Караткевіч дасылае свае творы для ацэнкі Якубу Коласу. І гэтыя творы пад назвай «Казкі легенды маёй радзімы» занялі 129 старонак агульнага сшытку. Што ж гэта за агульны сшытак? Ёсць 48 старонак, ёсць 96. 126 я не бачу агульных сшыткаў. Слухай, ты яшчэ памятаеш колькасць старонак у сшытку? Капец. Ты мне яшчэ скажы, што калі ты пералічваеш дні нядзелі, ты не ўспамятваеш дзённік. Менавіта так і жыву. Всё, не трэба мяне тут гвалціць за тое, што я памятаю сколькі старонак у сшытку. Наколькі я разумею, і ў мяне заўсёды было такое ўражанне, нібыта Караткевіч, ён быў такім адносна і мудрым у гэтым плане, але ўсё ж такі ён так, напішу усім знакамітым пісьменнікам, каб знайсці выхад да, Не, хутчэй не так. Ён проста тым пісьменнікам, якім пісаў, усё ж такі літаратарам, ён лічыў іх прыкладам і таму звяртаўся да іх, каб яны ацанілі яго вось гэтую працу. Якуб Колас не пісаў легенды. Калі ён пытаўся на экспертызу... Ён жа дасылае Коласу казкі.
Падчас навучання ў нясвійскай настаўніцкай семінарыі Колас таксама рабіў фальклорныя запісы і так, як і Караткевіч, апрацоўваў народныя казкі. І, напэўна, праз гэта Караткевіч шукаў у ім нейкую душу родную, вось таго, хто яго зразумее. Што яшчэ мы можам казаць пра студэнцкія гады Караткевіча? Некаторыя лекцыі малады Караткевіч не хадзіў. Не можа быць. Прикинь, в я университете можно не ходить на лекции. Прикинь, а ты, дурак, ходил на все. Не может такого быть. Нет. Замест их ён працаваў у публічнай бібліятэцы. Выдыхай. Я толькі хацеў пажартаваць, што куды ён хадзіў? У бібліятэку замест гэтага. І вось за гэта і за самастойнасць яго думак ён меў непрыемнасці з боку універсітэцкага кіраўніцтва. Пазней Караткевіч згадаў у аўтабіяграфіі, што... Дакапались да беднага, што ён не ходзіць на лекцыі. Ну, блин, да нас таксама дакапваліся. А да цябе не? Не просто так, за вашу асабістасць і непакорнасць і сваяволле. Давай. Ідзе 53-й год. Ней Караткевіч згадваў у аўтабіяграфіі, што ўжо на другім курсе у яго не было ілюзій адносна асобы Сталіна, аб чым паклапаціўся адзін з яго дзядзькаў, садавы Мікалай Александрович, муж бацькавай сястры Ольгі Тимофеевны, які ў 39-м годзе вярнуўся з турмы і да арышту быў загадчыкам аблана на Камчатцы. А цяпер для тых, хто, мабыць, не разумее, што такое аблан. Давай, тлумач, ты уже залез у Google. Абласны аддзел народнай адукацыі. Карацей, ён быў вось гэтай женщинай-рэгістратаркай, которая такая из районо. Верагодна. Караткевіч паехаў на паляванне... На паляванне Сталіна. Цікавы, у них былі на другім курсе гэты... Караткевіч паехаў на пахаванне Сталіна ў сакавіку 53-го і падбіў на паездку хлопцаў з пакоя з інтэрнату, якім ён жыў падчас вучобы, каб убачыць уласнымі вачыма ўсё. І нават разам з хлопцамі памагаў санітарам выцягваць з даўкі людзей. І было адно жаданне хутчэй бы скончыць з усім гэтым. І таму Караткевіч лёгка перанёс выкрыццё культу Сталіна ў 56-м. Адам Мальдзіс, блізкі сябар пісьменніка, у сваёй кнізе «Жыццё і ўзнясенне Владимира Караткевича» спасылаецца на ўспаміны Фларыяна Няўважнага. Гэта зараз вядомы... Гэта што за індзейскае прозвішча? Фларыян Няўважны. Гэта вядомы польскі літаратуразнаўца і перакладнік, які вучыўся ў Кіеўскім універсітэце разам з Караткевічам. Прабачце, як гэта я магу не ведаць. Так. Няўважны згадваў, што Володя ў дзень смерці Сталіна устроіў у інтэрнаце дэманстрацыйнае застолле, і потым, калі сталі прыпіраць да сцяны, не толькі яго, але і сябраў, баронічы іх выкручваўся. З гора. Чаго бухаеце? З гора? Я цяпер заўсёды буду так адказваць, калі штосьці адбудзецца. Чаму вы п'еце? З гора? У маёй галаве была такая картинка, што стаіць Караткевіч, такі рукі развёў, такі рукі з горы. А з другого боку стаіць такая жанчына, камендантша, такая нібыта у гэтым, у палаценечкі на галаве, у халаце, які такі вось у кветачку, і такая: «Што здесь адбываецца? Вы што?» А такая, якога Сталіна любіла не толькі за таго, што ён рабіў, а яшчэ за ўзнешнасці такая: «Хто гэта арганізаваў? Чаму вы п'еце?» І Караткевіч такой з іншага боку: «З гора». Асабліва ўсё абвастрылася ў жыцці Караткевіча пасля абароны ім дыпломнай працы пра сацыяльныя казкі і легенды ва ўсходнеславянскім фальклоры. І як ён сам пісаў, толькі дзякуючы таму, што мяне падтрымалі настаўнікі, я атрымаў вышэйшую адзнаку, але шлях у аспірантуру быў закрыты. Пасля заканчэння універсітэта Владзімір Семёновіч працаваў настаўнікам рускай мовы і літаратуры ў сялянскай школе вёсцы Лесавічы Тарашчанскага раёну Кіеўскай вобласці. І гэта было з 54 па 56 годы. Працуючы настаўнікам, Караткевіч марыў вярнуцца ў Беларусь. Ён згадваў, што он напісаў за 9 год «Горы». Нават трагедыю белым вершам, жахліва трагічную, але друкавацца і не думаў. І напрыканцы яго першага года настаўніцкай працы адбылося нечаканае для яго. Яго менскі сябар Станіслаў Карпенка папрасіў яму даслаць вершы, потым ён панёс гэтыя вершы ў часопіс «Полымя».
Янка Купала ў ім таксама друкаваўся на пачатку, наколькі памятаю. Ну вось, раптам улетку 55-го года Караткевіч атрымаў нумер часопіса са сваім вершам «Машэка». І гэта пераламіла яго лёс, бо ў тым жа 55-м годзе у кнізе Янка Купала зборнік матэрыялаў аб жыцці і дзейнасці паэта быў надрукаваны яго нарыс вязанкі, які ён калісьці даслаў жонцы Купалы. Так. Увесну 55-го года, здаўшы іспыты кандыдацкага мінімуму, Владзімір узяўся за напісанне дысертацыі на тэму паўстання 63-64 гадоў на тэрыторыі Беларусі, Літвы і Польшы, але так і не скончыў яе, бо з'явілася думка напісаць раман на гэтую ж тэму. І вывучаная гісторыя паўстання легла ў выснову апавядання Паляшук «Сіняя-сіняя» і рамана «Каласы пад сярпом тваім» і драмы Кастусь Калідноў. Уяўляю, як ён такі піша вось гэтую дысертацыю, там была, і там же яе трэба здаваць іншым людзям, каб яны яе чыталі, давалі каментары, і он такой прачытаў гэтыя каментары. Да пашлі вы ў дупу, я напішу мастацкі твор, і ніхто мне не скажа, што гэта не тое. Альбо замест тычцы з гэтай назвай там дысертацыі, там праца, нейкая работа, ён просто прыносіць «Каласы». Чытай. Так будзе зручней і цікавей. І легчэй. Так. У 56-м годзе Владзімір Караткевіч вярнуўся на радзіму, і да 58-го года ён быў настаўнікам 8-й сярэдняй школы ў Воршы. Яго назначаюць класным кіраўніком. А ты памятаеш, што было ў яго ў 8-м класе? 8-го класа, што яго заставілі на другі год? Вось гэта яго кармічная лічба 8. Просто разумееш, што ёсць вось некалькі, 30 чалавек, один клас гэта 30 чалавек, верагодна. Чалавек, які такі, у мяне класны кіраўнік быў Владзімір Караткевіч. Прыкінь, рэальна. Альбо ён у мяне вёў рускую мову, літаратуру. Караткевіч заўсёды з вялікай адказнасцю падыходзіў да працэсу літаратурнай творчасці. У 57-м годзе ён нават зрабіў план сваёй літаратурнай работы, дзе пазначыў меркаваныя тэмы і творы, якія маглі б скласці 78 тамоў. І сярод яго задум былі вершаваныя і празаічныя творы, як на гістарычныя, так і на тэмы сучаснага жыцця, літаратуразнаўчыя, мастацтвазнаўчыя, кінасцэнарыі і публіцыстыка, фальклорныя навуковыя публікацыі, пераклады, творы для дзяцей, фантастыка і дэтэктывы. Утром прэс качаць, бегіт, турнік, анжумання вечарам. Прэс качаць. Ён, канешне, гэта ўсё напісаў. Гэта ты пералічваеш свой спіс? А ты не ведаеш гэты мем? Нет. Ведаеш, ён, як я, 1 студня, асабіста калі гэта панядзелак. Пачынаю жыццё з 1 числа. Ну і што, сур'ёзныя задумы маладога пісьменніка патрабавалі яшчэ больш ведаў. Таму у 58-м годзе ён едзе ў Маскву і вучыцца спачатку на вышэйшых літаратурных курсах з 58-го па 60-й, а з 60-го года па 62-й на вышэйшых сцэнарных курсах у інстытуце кінематаграфіі. У гэты перыяд, на жаль, у 59-м годзе памірае яго бацька. І ў гэты ж перыяд з друку выходзіць другі яго паэтычны зборнік «Вечарнія ветразі» і зборнік прозы «Блакіт і золата дня». Тады ж ім напісаны і першы раман Леаніда «Не вернуцца да зямлі». І раман быў апублікаваны ў часопісе «Полымя» 62-м годзе пад назвай «Нельга забыць». У 63-м годзе Караткевіч пераязджае ў Менск, у сталіцу, атрымаўшы аднапакоевую кватэру па адресу вуліцы Чарнышэўскага, дом 7, кватэра 57. Даруйце, калі ласка, ты, хто там зараз жыве, і да каго зараз, як паломнікі будуць прыходзіць людзі. Так, а да гэтага ён жыў у Оршы з бацькам? З маці, бацька, так. То есть ты мне хочаш сказаць, што ён амаль да 28 гадоў жыў з бацькамі? Што за італьянскі настрой? Я не жартую, так, ён жыў з бацькамі шмат часу. У яго не было той жанчыны, з якой бы ён пачаў жыць. Каб жыць аднаму не трэба жанчына. Слухай, з іншага боку, у мяне былі знаёмыя, якія казалі, што ў іх была асобная кватэра, каб жыць асобна ад бацькоў. Окей, без праблем, у адзіноце. Але навошта? Мне ўсё гатуюць, за мной праюць, са мной паразмаўляюць увечары, не так адзінока. Вось сур'ёзна табе кажу, у мяне былі такія знаёмыя, які потым здавалі проста свае кватэры, альбо проста так пустымі пакідалі, каб жыць з бацькамі, каб атрымліваць вось гэтыя плюшкі жыцця, што за цябе гатуюць. Ты ж нібыцца як сынок такі любімы, ўсё такое. Які крынж.
Які крэнж. Праз некаторы час да яго пераязджае маці. То бок спачатку зборшы ён. Дай здагадаюся, некаму праць пральную машыну ўключаць. Ну, тады ж іх не было. Сваю маці Уладзімір вельмі любіў, але яшчэ мацней паважаў. І палямейніца Караткевіча ў адным з інтэрв'ю распавядала, што Уладзімір Семёнович нават паставіў на кожным паверсе крэсла для маці, каб яна магла адпачываць, бо ліфта не было. Гэта ж былі 5павярховыя дамы. І, канешне ж, кралі гэтае крэсла. Ён зноўку ставіў, але ўжо прымацоўваў дротам да радыятара. Скралі і дроты, і радыятары, і крэсла. А цяпер давай класную гісторыю, калі яны набухаліся 4 гадзіне раніцы і вырашылі, што яны будуць ваякамі, сабакамі. Так. Ну. Рыгор Барадулін узгадваў гэта так. Сядзелі мы ўтрох у мяне на кватэры па вуліцы Бялінскага. Калі бутэлькі на стале можна было падстаўляць ветру, каб свістаў, сумна пачалі разважаць, што хочацца паездзіць, свету пабачыць. Мне цюкнула ў галаву пазваніць генералу Алексееву, які ўзначальваў ваенна-шэфскую камісію пры саюзе пісьменнікаў, і пазваніў я генералу Алексееву, каб паслаў ён нас на стажыроўку ў якую-небудзь вайсковую газету. Я па 4 раніцы таксама іх кудысьці паслаў бы. Нас, гэта Уладзіміра Караткевіча, Геннадзя Кляўко і мяне, то бок Барадуліна. І гэта было ўсё у восень 64 года. А ў весну ўсёй троіцы даслалі павестку ў ваенкамат. І 1 жніўня 65-го яны святкавалі свой прылёт ва Владзівасток у рэстарацыі марскога вакзала. І яны вось тады праходзілі стажыроўку ў газеце ціхаакіянскага флёту «Баявая вахта». Увесну 67-го года Караткевіч з маці атрымалі двухпакоўку па вуліцы Веры Харужай, дом 48, кватэра 26. Яны яшчэ ў адной пакоі жылі. Яны да сканчэння жыцця жылі ў адной кватэры. Да яны да гэтага яшчэ ў адным пакоі жылі. Тэма сённяшняга падкасту сепарацыя. Ну, хтосьці кажа, што за маці у яго асабістае жыццё было нібыцца сапсавана. Але нібыцца яму проста не шчасціла. Ну што, адна з яго першых дзягучын... Не жыла з ім у адной хаце з маці і з ім? Не, ну давай так. Окей, у яго было дастаткова шмат жанчын. Окей, нічога ў гэтым няма. Але з тых, якія з'яўляліся для яго такімі дуже важнымі, першае, дзяўчыны яшчэ там са школы альбо самы пачатак пасля школы, мабыць, не памятаю дакладна. Яна памерла ў аўтакатастрофе. Я спадзяюся, што маці ў гэтым не прычасная. Ва ўніверсітэцкія гады яшчэ адна дзяўчына, з якой ён закахаўся, праз некаторы час проста пабралася шлюбам з іншым хлопцам, таму што пасля сканчэння універсітэта яны там з'ехалі па розныя гарады. Ну і у кожнага там нібыцца закруцілася, завярцелася сваё асабістае жыццё, і вось яна проста пабралася шлюбам з іншым хлопцам. Хаця яна ўсё роўна пісала яму лісты. Далей, падчас вывучання на літаратурных курсах у Маскве, ён закахаўся ў сваю выкладчыцу, якая была на 5 гадоў яго старшэй. І так атрымалася, што ён не ведаў, што яна замужам. Вось. Што? Ну вось так прыйшло яго жыццё, ну так атрымалася. Ну ён сам абіраў гэтых жанчын, ён абіраў вось такіх уласных жанчын, якія казалі яму і былі аб'юзіўныя. Больш за тое, у яго асабістым жыцці, у некаторых кнігах і артыкулах узгадваецца, што ён кахаў жанчын больш не прыгожых, а больш адукаваных, з мазгамі, якія ўмелі разважаць, умелі размаўляць на цікавыя тэмы для яго. Калі ты абіраеш умную жонку, трэба разумець, што яна можа быць больш умная, чым ты. І з гэтым трэба стасавацца. А не ўсе мужчыны да гэтага гатовыя. Ты не дурак, калі ты уваходзіш у адносіны, калі цябе гавораць, што ты можаш... У мяне таксама былі адносіны з жанчынамі, якія былі ў стасунках. І гэта не пабачыць нельга. Гэта ўсё роўна, бачна, але ты прыймаеш гэтыя правілы ігры. І таму ён шоў на гэтыя правілы ігры. І тое, што ён жыў з маці ўвесь гэты перыяд, гэта таксама прыняцце правіла гульні. І ўсё. Ён проста вырашыў, што яму так класна. Я не хочу яго абвінавачваць ва ўсім у яго жыцці, но асабістае жыццё ён 100% выбіраў самастойна.
жанчын у яго коле, я упэўнены, было да халеры. Розных. О боже, то яны на яго нібыцца кідаліся, ён же такі харызматычны быў, разумны, вясёлы. Ён так жартаваў, што там усе ўпісваліся. Асабіста, калі ён у філалагічным коле. Караткевіч казаў: «Мне трэба такая жонка, каб мела добры запас цярплівасці. Напрыклад, будзем ісці з ёю вуліцай, і мне раптам так захочацца, разумееш, вось так неадольна зажадаецца ўзлезці на дрэва альбо на дах дома, то каб здолела чакаць, пакуль я адтуль злезу, а потым, як нічога ніякага, пайсці далей». Я упэўнены, што дзяўчыну, якая расла ў класічных, гендерных, стэрэатыпічных вось такіх вот умовах, якая будзе чакаць свайго мужа, нават калі ён залезе на дрэва, а потым упадзе і скажа: «Я буду тут ляжаць», дастаткова было ў яго жыцці. А каго ён абіраў? Жанчын, якія, калі ён залезе на дрэва, што яны яму скажуць? «Ты долбоёб, Васенька». І пойдуць далей. Казаў ён адно, шукаў іншае. Усё нармальна, мы все так робім. Са сваёй будучай жонкай Валентины Браніслаўнай Нікіцінай у дзявоцтве Ватковіч Караткевіч пазнаёміўся ў весну 1967 года ў Берасці, дзе праходзіла канферэнцыя па творчасці пісьменніка. Валентина працавала выкладчыцай Берасцейскага педагагічнага інстытута. Яна не была моцна зацікаўленай у канферэнцыі і сядзела, проста чытала нейкі польскі дэтэктыў. Калі Валентина і Уладзімір пазнаёміліся, яна запытала ў яго: «А чаму б вам не напісаць які-небудзь дэтэктыў?» «Які, напрыклад?» – запытаў Караткевіч. «Ну, хаця б такі, як «Дзікае паляванне караля Стаха». Яна чытала раман у часопісе, але яна не звярнула ўвагу, хто аўтар. Прысутнічае рассмяяліся, а сканфужаная Валентина запрасіла Уладзіміра на кубачак кавы. Ну, вось так знаёмства перарасло ва ўзаемную сімпатыю. Валентина амаль не размаўляла па-беларуску. І вось ёсць шмат нібыцца меркаванняў, што яна пачала размаўляць з Караткевічам па-беларуску толькі калі з ім пазнаёмілася, ну і вось у іх пачаліся стасункі. Насамрэч гэта не так. Яна валодала беларускай мовай яшчэ са школьных гадоў. Мова яна ў яе дзесьці на падсвядомасці была, яна яе ведала, інтуітыўна разумела, але проста ў жыцці не размаўляла. І калі яна пазнаёмілася з Караткевічам, у іх завязаліся гэтыя стасункі, яна, канешне, вось з павагай да яго творчасці, яна разумела, што яго жанчына не мее права нібыцца не размаўляць па-беларуску, вось тады яна перайшла цалкам на беларускую. Ажаніліся Уладзіміру і Валентина 19 лютага 1971 года. На вяселлі былі і тыя, хто казаў, што Валентина яму не пара. Ну і пераехаўшы ў Менск з Берасця, жонка Караткевіча хацела ўладкавацца ў інстытут гісторыі акадэміі навук, але не змагла. Там была жанчына, якая мела пэўныя віды на Караткевіча, якая не магла пакінуць надзею на стасункі з ім. Вось гэтая жанчына і пайшла да дырэктара інстытута, нагаварыла ўсякага, што вось прыйдзе ваша Валентина і разваліць усю працу. Ну і уладкоўвацца Валентине прыйшлося ў інстытут этнаграфіі і фальклору акадэміі навук. Сама ж Валентина Браніслаўна стала высокакваліфікаваным гісторыкам. Яна валодала высокім аўтарытэтам у інстытуце мастацтвазнаўца, этнаграфіі і фальклору акадэміі навук БССР і была ўзнагароджана дзяржаўнай прэміяй БССР. Караткевіча шмат вандравалі разам у экспедыцыі, па закінутых цэрквах і касцёлах. Прывезеныя экспанаты яны захоўвалі ў акадэміі навук. Абмяняўшы кватэру Караткевіча па вуліцах Аружай і пакой Валентины ў Берасці, у весну 1973 года яны пераязджаюць у трохпакоўку па вуліцы Карла Маркса, 36, дзе далей жылі ўтрох з маці Уладзіміра Семёновича. Ну і жонка змяніла жыццё Караткевіча цалкам. Усяляк яна абмяжоўвала прыходы сябраў, бо, жывя ў цэнтры, ні ў кога не было пытання, куды ісці. Адразу вырашалі: вядома ж, да Валодзі. Прыходзяць, выпіваюць, яшчэ і грошы Уладзіміра пазычыць, потым не вярталі, а ён і не ўзгадваў. У 1976 годзе Караткевіч пачаў працаваць на беларускім тэлебачанні, дзе ён вёў праграму «Спадчына», прысвечаную гісторыі і культуры беларускай зямлі. У 1978 годзе ў Караткевіча абвастраецца хранічны халецыстит і гепатит. Ён знаходзіцца на стацыянарным лячэнні. У 1979 Караткевіч сканчвае напісанне раману «Чорны замак Альшанскі», які пачынаецца словамі «ВК»,
то бок Валентине Караткевіч, якой абяцаў гэты раман 10 гадоў таму з удзячнасцю. У 1980 годзе Караткевіч ляжаў у неўралагічным аддзяленні той жа бальніцы з дыягназам атэрасклероз мазгавых артэрый з цэрэбральнымі параксізмамі. Гэта значыць часовае праходзячае парушэнне мазгавога крывазвароту. У тым жа 1980 годзе за заслугі ў галіне савецкай літаратуры ў сувязі з 50-годдзем з дня нараджэння прэзідыум Верхоўнага Савета СССР узнагародзіў Караткевіча ордэнам дружбы народаў. Прабачце мне, но у мяне ад хвалявання сеў голас. І таму я буду гаварыць з вами крышачку такім, хрыплаватым. Сябры мае і сяброўкі. Няўжо вы думаеце, што я быў бы чагосьці варты без вас, якія сышліся сюды з большай ці меншай там кожнай дозай сімпатыі да мяне? Мабыць, нічога не быў бы варты без вас, дарагія. Без зямлі беларускай вялікай, без вялікага беларускага народа, без вялікай беларускай мовы. І таму дзякую вам за тое, што вы ёсць. Дзякуй зямлі беларускай за тое, што я еў яе хлеб чорны, піў яе смачную ваду, дыхаў яе паветрам, паціскаў самыя верныя на свеце мужчынскія рукі ў дружбе, рукі нашых мужчын. І зрэдку шанцавала мне і цалаваць рукі самых мілых істот на свеце, нашых жанчын. Дзякую вам, людзі. Яшчэ раз, 1000 раз дзякую вам. Без вас я нішто. 28 лютага 1983 года Валентина Браніслаўна памерла ад рака. На пытанне сябра, якой Валентина была, Караткевіч адказаў: яна не была прыгажуняй, але валодала дзівоснай духоўнай чароўнасцю. Яна была... Нельга! Нават калі ваша жонка не так прыгожа, як усе асабістыя вось гэтыя другія жанчыны ў вашым жыцці, якія вы бачыце на прасторах там якіхсьці тэлевізіонных праграм, аж штосьці, вы кажыце, што яна самая прыгожая. Нельга, асабістая, калі яна памерла, нельга. Яна самая прыгожая ў усім свеце. Нельга. Яго не выхавалі, мяне выхавалі. Нельга. Працягвай. Таму ты ніколі не кажаш, што я... Я кажу цябе, што ты багіня, цябе недастаткова. Гэта проста таму, што яго добра выхаваюць. То бок, праўда, цябе не дачакаешся. Вось яны мужчыны, жанчыны, толькі мы ад адной можам дазнацца праўду. Толькі вы можете захнабіць адну іншую. Так, я разумею, давай, працягвай. 25 лютага 1984 года Караткевіч шпіталізаваны ў рэанімацыю рэспубліканскай бальніцы. Дыягназ цыроз печані, пячоначная кома, і толькі 3 красавіка яго выпісалі. І верагодна з-за свайго стану ён пачаў таксама піць. Яго жонка абмяжоўвала ў тым, што ён піў. А потым такое гора двайное, падвойнае. У траўні 1984 года Караткевіч паехаў у дарагія яго сэрцу месцы. Ён пабываў у Рагачове, Кіеве і нават на юбілейнай сустрэчы выпускнікоў Кіеўскага універсітэта. Сестра Владзіміра Наталія Семёновна і яго сябр мастак Пётр Драчоў вырашылі, што Владзіміра трэба паспрабаваць вырваць на прыроду. І ў ліпені ён адправіўся з сябрамі ў паход па Прыпяці, узяўшы у дырэктара музея гісторыі і літаратуры Леаніда Тарасавіча Хаткевіча велізарны, проста на 10 чалавек плыт з дахам. Маршрут праклалі ад Пінска да Мазыру, Лоева, потым па Сожы, Дняпру. Збіраліся зрабіць кола, а потым, магчыма, прайсці па заходняй Двіне. У першы тыдзень Уладзімір прыйшоў у сябе, яму стала нашмат лепей. Але радавацца было рана. Кілометрах у 50 ад Турава яму рэзка стала дрэнна. У яго адкрылася язва, але лекары вырашылі лячыць яго печань. Сябры прынялі рашэнне адвезці Караткевіча ў Менск. 20 ліпеня 1984 года Караткевіч адмовіўся ад гаспіталізацыі катэгарычна
І праз 3 дні, 23 ліпеня, ўжо ў цяжкім стане яго даставілі ў хірургічнае аддзяленне шпіталя са страўнікавым кровацячэннем. Але лекары былі ўжо бессільныя. У той час да сям'і Вячеслава Рагойшы у госці, вось калі Краткевічу было ўжо дрэнна, у госці прыехалі Бадровы. Так, вось тыя самыя Сергей Бадров, старшы яго сын Сергей і жонка Валентина. Рагойша тады размаўляў з Бадровым старшым пра тое, каб той напісаў нейкі сцэнар па матывах караткевічаўскіх твораў. І прыходзіць тэлеграма ад Мальдзіса. Памёр Володя. Ладдзя роспачы. Такі больш верагодна эксперыментальны для яго жанр. Выглядае нібыта алюзія на міф з дрэўняй Грэцыі. Ён таксама выкарыстоўвае некаторых герояў з тых твораў. І ён робіць пераасэнсаваны твор адносна таго, а што нас чакае пасля смерці. Гэта таксама дужа відавочна адносна тых часоў, які ён жыве, таму што дагэтуль, што было? Была рэлігія, якая казала цябе, што калі ты добры, ты пойдзеш у рай, калі ты злы, ты пойдзеш у пекла. Але рэлігія на афіцыйным узроўні скасуецца з прыходам савецкай улады, і ва што верыць пасля смерці савецкаму чалавеку не далі нейкага шляху, нібыта гэта нават не абмяркоўвалася. Але ўсё ж такі экзістэнцыяльнае пытанне і пытанне таго, хто я і што мяне чакае пасля смерці, яно ўсё ж такі заўсёды ў людзей застаецца. Але ўсё ж такі Караткевіч, які яскравы прадстаўнік таго часу, калі улада ўсё больш і больш паціху страчвае сваю моц у цэнзурным плане, але ён прапануе штосьці асабістае для беларусаў. Што тычыцца да цэнзуры? Аповесць была напісана ў 64 годзе на беларускай мове, але упершыню яна была надрукавана ў 68 толькі. У перакладзе на рускую. І вось толькі пазней, у 78-м, яе выдалі на беларускай. І дакладная колькасць цэнзурных правак, увага, 296. Гэта колькасць вось гэтых правак адпаведна ў рускім і рускім тэксце ладдзі роспачы. Уявіце проста, на 23 старонкі рукапісу 296 правак. Карацей, калісьці я абмяркоўваў гэты твор з кімсьці, і мы зрабілі вось такі вынік, каб не весці вось гэты доўгі шлях, што гэта проста не першы твор, з якім было б добрым варыянтам знаёміцца з беларускай творчасцю альбо з творчасцю Владзіміра Караткевіча. Ён дужа эксперыментальны, і не ўсе эксперыменты былі ўдалыя. Я разумею ўсе адсылкі, якія ёсць. Верагодна, не ўсе, але частку адсылак я разумею, якія ёсць да міфалагічных твораў. Я разумею, аб чым хацеў напісаць Караткевіч, але ўсё гэта не склалася для мяне. Я бачу дужа мізаганічныя ўплывы. Я разумею, верагодна, што ён быў абражаны ў той час кімсьці з гэтых жанчын, з якімі не ўдалося. І нібыта гэта не робіць гэты твор такім жаноча падтрымаючым, таму што, вось, напрыклад, я дам цытату, каб было зразумела. Гэта адна з цытат, якіх я не зразумеў. Яе кажа якраз смерць, і гэта не вырванае з кантэксту цытат. Смерць, але яна не мужчынская асоба, як мы прызвычаіліся чытаць у кнігах, а яна жанчына. Мужчыны подлы народ, але няма нікога падлейшага за жанчын. І гэта не дужа класна ў сучаснай этыкі. То есть тое, што яно напісана тады, і гэта не было такім пытаннем, як зараз, ўсё зразумела. А з іншага боку, можа гэта яго псіхатэрапія. Вось ён напісаў, ён нібыцца выліў усё гэта на паперу, і яму стала лягчэй. Але гэта можа стаць падмуркам для іншых, хай мужчын, альбо не мужчын, альбо розных людзей, якія могуць, ведаючы, што Караткевіч гаворыў дужа класныя фразы, дужа многа рэфлексаваў, казаў штосьці, што было натхняючым, што было важным. І яны могуць нібыта агулам узяць таксама і гэтую фразу. І гэта не адзіная фраза, чым гаворка, то есть калі б яна была адна і ў кантэксце, верагодна, можна было б і змаўчаць.
Таксама ёсць ўсё ж такі некаторыя парушэнні ў свеце, якой стварыў Караткевіч, і ў тых міфах і пераходах і персанажах, тому што ён стварае дуже супярэчлівыя персанажы на пачатку. Некаторыя лічаць яго добрым, некаторыя лічаць яго злым, некаторыя лічаць яго проста прадстаўніком як бабздырскай нацыі. Бабздырскай нацыі, хтосьці бачыць у ім беларуса, хтосьці не бачыць у ім стэрэатыпічнага беларуса. І потым ён вось гэтага супярэчлівага персанажа праводзіць праз якісь трансфармацыі, але якія трансфармацыі з ім адбыліся, мы не разумеем. Мы не маем дасканалага пераходу ад героя як персанажа да героя як чалавека, які робіць подвігі адносна іншых. І вось гэта ўсё настолькі супярэчліва, настолькі падаецца ў форме, якую я не разумею, што мяне гэта трошкі турбуе. То есть, калі б гэта быў міф, я разумею, што ў сучаснай этыкі, прыклад Эдіп і альбо Электра, яны таксама не працуюць. Гэта ўсё міфалагічна, але ў нас ёсць творы, якія створаны да халеры гадоў таму, і вось творы, які створаны 60 гадоў таму. І ў гэтым ёсць розніца для мяне. То есть, калі яны яшчэ зроблены паводле міфаў, окей. Калі гэта створан новы міф, таму што ён новы, гэта ўжо штосьці іншае. Хадзем да парад, у тебя ёсць якісь парады сёння? Так, гэта дзве кнігі. Першая гэта кніга Адама Мальдзіса, то бок блізкага сябра Владзіміра Караткевіча «Жыццё і ўзнесенне Владзіміра Караткевіча». І другая кніга, гэта апошняя, што я прачытала, гэта «Донжуанскі спіс» Владзіміра Караткевіча. Мне дуже спадабалася, таму што яго пакуты асабістага жыцця мне больш дадалі разумення, з якімі эмоцыямі ён пісаў тую ж самую ладдзю роспачы. Окей. Кайф. Цяпер моя чарга. У мяне сёння няма фільмаў. У мяне ёсць 2 серыяла і 3 кнігі. Ого, давай з кніг пачнем. Першапачаткова гэта базавая гісторыя. Прачытайце міфы древняй Грэцыі, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. І Рыма. Там таксама шмат рымскіх гісторый. звестак. У мяне ёсць каментар, дарэчы, на гэты конт. Я ў адным з інтэрв'ю альбо відэа, не памятаю ўжо дзе дакладна, я чула такую думку, што трэба прачытаць старажытныя міфы і рэлігійныя кнігі, хаця б тыя, што на слыху у кожнага ёсць. Гэта Біблія, Каран і гэтак далей, каб зразумець сюжэты ўсіх астатніх твораў, там неважна, фільмаў, серыялаў, кніг, таму што няма нібыцца ў свеце нічога новага, і прачытаўшы іх, вы зразумееце вось гэты базавы сюжэт. Ёсць меркаванне адносна таго, што ўсё з'яўляецца адсылкамі да гэтых вось базавых кніг, міфаў і рэлігійных кніг. Хтосьці верыць гэтага, хтосьці не, але для агульнай адукацыі гэта будзе добры парадак. Наступная парада — гэта беларуская пісьменніца, дуже класная, Тацяна Заміроўская, яе кніга «Смерці кропка нет». Гэта якраз і гісторыя пра лічбавае бессмяротце, калі, напрыклад, вы можете загрузіць пасля смерці сябе кудысьці. А што, калі, напрыклад, там появіцца чалавек, якога вы не хаціце там бачыць. Класная кніга, усім раю. Трэцяе — гэта якраз тое, што ідэальна савпадае з тваім светапоглядам адносна таго, што будзе далей. І калі вы пачулі ад нас тое, што вам спадабалася, і тое чытайце Вербера, Бернарда Вербера «Танатанаўты». Гэта серыя кніг. Асноўны сюжэт у тым, што чалавек займаўся тым, што ён спрабаваў адправіць душы на той бок, на іншы бок, але павярнуць іх і зразумець, што там адбываецца. А я яшчэ адну кнігу згадала, вось зараз так выпадкова. Я калісьці гадоў 5-7 таму чытала кнігу, я не памятаю аўтара, то бок куды прыводзяць мары. Там сюжэт у тым, што мужчына памірае, жанчына, яго жонка не можа без яго жыць, сканчвае жыццё самагубствам, яна пападае ў пекла. Канешне ж, як чалавек, які скончыў жыццё самагубствам. А мужчына папаў у рай. І адзін аднаго яны настолькі кахалі, што мужчына вырашае вызваліць яе з пекла альбо проста прыйсці ў гэтае пекла. Гэта кніга Рычарда Мэттысона.
Але калі вы не палюбляеце кнігі, не ведаю, што вы тут робіце, ёсць таксама аднайменны фільм. Таксама, калі мы ўжо закранулі фільмы, у кіну, нават не буду распавядаць аб чым, верагодна, ўсе ведаюць, мультфільм «Душа». О, так. Таксама добра Ведаю гэты мультик. тычыцца нашай сённяшняй тэмы. Не будзем нават нічога распавядаць, калі палюбляеце мультыкі альбо хацеце штосьці такое лёгкае адносна гэтай тэмы праз прызму Діснея, якая яна не была. Вось таксама варыянт. Серыялы, іх два. Першы — гэта мой топ-3 з усіх серыялаў, што я глядзеў. Гэта серыял «Мёртвыя, як я». Ён пра тое, як дзяўчыну забівае стульчак. Унітазны стульчак? Так. Як гэта магчыма? Касмічная станцыя павінна была павярнуцца да зямлі, штосьці ідзе не так, і гэты стульчак прылетае ў парк у Нью-Йорке. І яна памірае. Але яна не памірае... Душэўна? Так, яна становіцца адным з тых, хто збірае душы. Яна працуе ў вось гэтай сістэме, дзе няма адказа на тое, хто гэта збірае, што яны робяць. І ў яе таксама яна сустракаецца з некаторымі дылемамі адносна таго, ці можна забраць душу у дзіця, што будзе, калі гэтага не зрабіць. І я раю не тое, каб нават ад душы, якая можа памерці для мяне ў маёй прызме, але ад усяго сэрца. І другі серыял — гэта такі дастаткова папсовы. «Чорнае зеркало». Ёсць там серыя таксама лічбовае бессмяротце. Я не памятаю, якая яна ёсць, але раю паглядзець весь серыял. Калі вы трошкі сенсітыў чалавек і вам не падабаецца штосьці вось такое правакацыйнае, пачніце не з першай серыі першага сезона, а з другой серыі першага сезону. Потым павярнецесь, калі паглядзіце ўсё, можете павярнуцца да першай серыі першага сезону. Вось, але серыял дужа якасны, і я таксама прапаную вам яго паглядзець. Мы сканчваем абмеркаванне Уладзіміра Караткевіча на нашай поп-іконы. Калі вам спадабалася, падтрымайце нас адзнакамі на платформах Apple Podcast, YouTube, Яндекс.Мьюзік. Пакіньце свае каментары альбо падзяліцеся выпускам са сваімі блізкімі і сябрамі. Гэта дапаможа прасоўванню падкасту ў масы і як мага большай колькасці людзей даведацца пра цікавосткі беларускай літаратуры. Таксама падтрымаць нас можна праз Patreon і Boosty, і гэтыя грошы пайдуць мне на слоўнік беларускай мовы. І нават зараз псіхолага, пасля таго, як Наста на мяне абурылася за тое, што я верую не ў тое. Да ладно, я прыймаю твою кропку клежання, ўсё нормально. По твоему лицу не было бачна, што ты её прыймала. Ты имеешь право. Быть дурным. А яшчэ ў нашага падкаста ёсць Instagram. Вы з лёгкасцю можаце знайсці старонку праз пошук са словам умоўны, кірыліцай альбо лацінкай. З вами былі Наста і Кірыл. Усім шчаслівы, не забывайцеся на беларускую літаратуру. Яна таго вартая. Умоўны я, такі як ты, так я. Умоўны я, такі як ты, такі як я.